Евангелие паводле Мацвея. Узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару і перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. І вось з'явіліся ім Майсей і Ілля і размаўлялі з ім. Адазваўшыся, Пётр сказаў Езусу: «Пане, добра нам тут быць. Калі хочаш, я зраблю тут 3 шатры, табе адзін, Майсею адзін і адзін Іллі». Калі ён яшчэ казаў, светлае воблака агарнула іх, а голас з воблака сказаў: «Гэта сын мой умілаваны, якога я упадабаў. Яго слухайце». Пачуўшы гэта, вучні упалі ніцма і вельмі спалохаліся. А Езус падышоў, дакрануўся да іх і сказаў: «Устаньце і не бойцеся». Узняўшы вочы, яны нікога не ўбачылі, акрамя аднаго Езуса. Калі сыходзілі з гары, Езус загадаў ім, кажучы: «Нікому не кажыце прабачання, пакуль Сын чалавечы не ўваскрэсне».